Еврорадио.FM. Вітаю усіх слухачів Єврорадіо. У студії для вас працює Змітер Лукашук і наш стрим, як звичайно, можна не тільки слухати, але і глядіти праз аккаунти Єврорадіо у соціальних сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. Што вы ведаеце пра сучасную кераміку? Магчыма, вы ўяўляеце, што гэта такі вось вусаты, барадаты мужик з закатанымі рукавамі ў фартуху сядзіць ля ганчарнага круга і з гліны бруднымі заляпанымі рукамі лепіць нейкія цуды. Там гаршок, ці міску, талерку, ці яшчэ што-небудзь. Так вось, усё не зусім так у сучасным свеце. І мы вам сёння гэта дакажам. Мы, вось, бачыце, вот побач са мной дзве выдатныя прыгожыя дзяўчыны. Гэта керамісткі. Дар'я Мандзік і Анастасія Міланова, аўтары, заснавальнікі фестывалю керамікі «Дым». І вось мы сёння з імі пагаворым пра сучасную кераміку. Добрый день, и давайте вот пачнем, вот я сказал, вот побач со мной такие вот дзяўчаты, керамисты. Вот вы сапраўды керамисты? Ну, насамрэч мы архітэктары. Дякуй вам, вот так облажаўся, да, с самого початку. Ну, у меня вообще 3 образования. Я по первому образованию электрик, по второму архитектор, а по третьему психолог. Вот. А занимаюсь собственной керамикой 5 лет уже. То есть и только электрик, этим. архитектор, психолог, а занимаюсь керамикой. Да. Есть, только керамикой. Кераміка, Да. керамічныя вашыя вырабы, яны вот наэлектрызаваныя і псіхалагічную разгрузку нясуць у сабе. Да, по-видимому. До речі, тут по кожному пункті можна прив'язати кераміку, бо електричність так само. Треба добре ведати, як вона працює, каб обжечь, наприклад, у електричних печах эту кераміку. Ну, архітектура так это ввогуле. Вот у нас недавно печка сломалась в студии, и, в общем-то, ее починить не было без проблем. Вот вы не звярталіся там до нейкіх спецыяльных служб ремонтных, Нет. а вот просто закатали рукавы, Да. взяли отверточку. Да. Зразумела. Давайте вот про фестываль «Дым». Гэта ўсё лета. Увогуле, раскажыце пра яго, калі ён пачаўся, хто яго ініцыятар, заснавальнік, чыя ідэя? Ну, все почалося так. У нас есть Линтупский культурный центр у Линтупах, культиватор. І я з імі вже довгий час ми робимо разом проєкти, наприклад, там літніки для студентів-архітекторів, або там неякі вистави, яще щось. І вони, ведаючи, що я вже сходжу з архітектури і приходжу до кераміки, вони сказали, ну давай добре, тоді зробимо щось у Линтупах керамічне. Вот. І ми з Настю придумали зробити пленери і фестиваль кераміки. Якраз ось назвали його «Дым». І ён адбудзецца сёлета ў жніўні 12-25. А сам фестываль, вот сама дата, у якую будзе ўсё самае феерычнае, гэта будзе 24. Костя, мне вот ввогуле цікава, ну я разумею, што, можа быць, ёсць там адмысловыя там ВНУ для ганчароў-керамістаў, а вот як вы прыйшлі да гэтага? Ну, можа быць, электрык зразумела, ад электрыкі да керамікі просто наўпроставы шлях, а вот архітэктар, вот як вот... Здаецца, вы павінны там новыя там шкляныя хмарачосы праектаваць для Мінска, для Линтупаў, хай сабе, але вот кераміка як? Ну, тут якраз, напэўна, гэта было як такі кантраст паміж тым, што на архітэктуры сапраўды мы больш праектуем, чым робім, а кераміка гэта тое, што я вот раблю рукамі, і я бачу результат. І, дарэчы, кераміка гэта вельмі архітэктурная рэч. То бок цэгла – гэта кераміка, да? Дахоўка – гэта кераміка. То бок, як архітэктар, кераміка для мяне, ну, просто вот як матэрыяльнае ўвасабленне архітэктуры. Адноса. Я сказаў на пачатку размовы, што ўсё ж такі новыя часы, новыя тэхналогіі, вось чым праца кераміста, ці як это вот адрозніваецца ад гэтага звыклага вобраза мужика з закатанымі рукавамі, які вот за ганчарным кругам сядзіць. Вот сённяшні дзень керамікі, гэта што? Все ж таки ганчарный круг, ці нешта іншае? 3D-принтеры. Да. Да, самое новое 3D-принтер, да. То есть вот той, кто подойдет до 3D-принтера, понатиская там некие кнопочки, его тоже можно назвать керамистом?
Ну, в любом случае надо иметь хоть немножко вкуса и какого-то художественного мышления, чтобы все-таки сделать что-то красивое на 3D принтере. Просто так любой человек, если потыкает кнопочки, то Яго ж ну, трэба получится что-то. Яго ж Вот. трэба Да. запраграмаваць таксама. То У бок, нас знакомый один керамист почти собрал 3D принтер. Вот, осталось там 2 детальки прикрутить. Но, в принципе, как бы современная керамика просто в Беларуси, в самой у нас, в принципе, раньше не была развита керамика как таковая. То есть у нас, в отличие от той же, там, не знаю, Европы, Греции, там, да, у нас не украшали особо, даже по сравнению с Украиной. То есть у нас были просто бытовые предметы. Вот Именно вы на зараз территории говорите Беларуси. про стародавние Да, часы, да? да. Мгм. Вот. А то, что мы сейчас называем современной керамикой, по большому счету уже почти все было изобретено давно, просто ну, очень редко применяется, потому что это сложно. Это немножко надо приложить усилий, чтобы выйти из мастерской, и там куча материалов всяких. Ну, то есть это занимает время очень много, чтобы сделать что-то красивое. Вот, много материалов и ну, каких-то навыков. Ну, тэхналагічных. да. То есть, Нават гэтыя печы. да. Дарэчы, а вот ввогуле керамістаў і тых людзей, якія займаюцца гэтай справай у Беларусі, іх шмат ці не? Я думаю, іх досыць многа. Просто мы, як беларусы, звыклі троху сядзець у сваіх такіх тусовачках і асабліва не камунікаваць са знешнім светам. І таму я проста упэўнена, што я ведаю там літаральна некалькіх чалавек, а іх нашмат болей. Плюс яшчэ ёсць рамеснікі, ганчары, якія якраз іх увогуле, напэўна, ну, яшчэ болей. А сучасных керамістаў ёсць, але просто так шкада, што пра іх амаль ніхто не ведае, акрамя як бы іх кола, у якім яны ёсць. Ну і ўсё ж таки, вот сучасны кераміст, вот гэта хто? Вот это такі, можа быць, там, хіпстарскага выгляду, там, хлопец-дзяўчына, які нейкае там чарадзейства робіць, а не вот гэты звыклы, як то правильно сказаць, ганчар. Вот хто, вот як выглядае? Ну, я бы, напэўна, так сказала, што ёсць мастакі-керамісты, да, якія робяць мастацкую кераміку, якая не заўжды мае функцыю нейкую, якія выстаўляюцца па розных музеях, там па розных сучасных мастацтвах, па выставах. Гэта вось хтось, такія ёсць людзі, так? Ёсць такія, хто пачаў кераміку, вот прыкладна як мы, да, якія робяць тое, што яны адчуваюць. Гэта якраз такі вот у нас вельмі зараз папулярны за кошт таго, што з'явіліся крамы керамічныя, матэрыялаў керамічных. Зараз вельмі многа маладых керамістаў, якія вось робяць там розны посуд, нейкі такі, ну вот якраз хіпстарскія рэчы. Ну і я думаю, ёсць яшчэ, не ведаю, як іх адным словом назваць, усе астатнія, якія кожны ў сваім нейкім, ну, кірунку рухаецца. Дарэчы, вот вы сапраўды вот на поўным сур'ёзе гаварылі. Я-то, правда, сабе такое пытанне і задаў, наколькі актуальная сёння кераміка ў часы вот нашай 3D-прынтэраў, 3D-тэхналогій. Вот сапраўды вот на 3D-прынтэры можна нейкую такую керамічную рэч добрую зрабіць. Ну, калі ты там маешь густ, там можешь намалявать нечто. Можно, но она немножко выглядит не так, как обычная керамика, потому что 3D-принтер, он выкладывает глину колбасками. То есть это ну, еще одно такое направление просто. То есть это просто одно направление в керамике. А душа, простите? Ну, человек же это как-то рисует и программирует. Ну, то есть он сначала делает эскиз чего-то этого, программирует и потом делает. То есть бывают очень красивые вещи. Это же не просто круглая ваза. Ну, хотя может и просто круглая ваза быць. Дарэчы, яшчэ пра сучасную кераміку. Зараз усё яшчэ папулярны гэта ўсе кафля, то бок розныя мастацкія, як там мастацкія аздабленні інтэр'еру, керамічныя там фартухі на кухні, іх таксама вот робяць. У нас, напэўна, не так многа, бо гэта досыць дарагая рэч, але вот у Расіі много майстроў, які гэтым займаюцца. Вось вы апярэдзілі маё пытанне, я адразу па ходу хацеў сказаць, а вот наколькі гэта дорага? Вот калі я захачу аздобіць нейкай вот кафляй сябе там, ну я не ведаю, кухню і звярнуся да вас, колькі это мне будзе каштаваць? Я не магу сказаць, бо я ніколі не рабіла гэтыя заказы, каб вылічыць колькі гэта, бо я зараз магу штосьці назваць, але не будзе падобнае на праўду. А вы? Таксама не? Ну, во-первых, это все будет зависеть от сложности.
Если это будут просто квадратики, покрытые глазурью, опять же, будет зависеть от того, какая глазурь. То есть все, стоимость, цена складывается. Она может быть от, там, не знаю, $100 и до 10 тысяч, если там будет что-нибудь резное. Ну вось кафлі гэта тысячы, гэта Да, тысячамі да, даляраў это- вымяраецца. Мгм. Это ж таксама залежыць ад метража. Ну, Ну, ось 3D принтер лепіць, ну там, скажем, грубо кажучи, горшчок керамічны, гліняны. Вот узяли бы, а вот вы можете взять и слепить 3D принтер. слепить 3D принтер? Да. В смысле? Ну вот, як вы там, як это правильно называется, технологія, калі вы робіце нейкую там, ну, вазу, там, Ну. ці там птушечку нейкую, ці яшчэ што-нибудь, взять там 3D принтер. Я думаю, Нет, можна. Не конечно. факт, што ён будзе працаваць, але... Вот самое галоўнае, да. Дарэчы, пра лынтупы. Ну вот Дар'я сказала, что просто супрацоўнічала раней з лынтупамі, і яны вот сказали: ах, ты керамістам стал, давай-ка вот к нам зараз кераміку. А вот не было такой думкі, все ж таки лынтупы на мяжы з Літвой. Ад Мінска, колькі там? 185. 185 километров. Может быть, я и поехал бы, як подумаю, 185 километров. Ну, я вот где-нибудь вот тут, вот побач, под Минском. Это меня все время вот этот вопрос удивляет, потому что его задавали уже много раз. Мы когда делали Зараз набор... скажем, Гультай, ты не можешь Не-не-не, мы доехать. когда делали... Это какая-то белорусская фишка такая. Мы когда делали набор керамистов на пленэр, мы выбирали 10 керамистов. Вот белорусов подалось очень мало. Но у нас есть из Киева, из Питера 3 человека, из Республики Коми девушка приедет, из Болгарии приедет женщина, ну и пару человек из Беларуси. И из Беларуси именно потому, что это же так далеко Лынтупы. Ну, ребята, Аляска далеко, я была на Аляске. Вот это далеко. А Лынтупы это всего лишь 183 километра. Ну, в чем проблема, я не понимаю. Не ведаю, до Аляски, может быть, белорусы хутчэй доберутся, чем до лынтупаў. Можа і так. Ну, вы знаете, если у человека нет мотивации, ну что ж поделаешь. Добра, а вот якая мотивация собраться и поехать як удзельніку, так вот и, скажем, мне, там, як гледачу, вот якая мотивация? Ну, тут удзельніку гэта проста месца, дзе збіраецца адразу многа людзей, якія робяць, да? І калі ты ў сваім калектыве, калі ты ў калектыве такіх же, як ты, троху шалёных вот творцаў, да, то там нараджаецца штосьці большае, чым у цябе звычайна, калі ты сам насам з сабой. А для гледача гэта проста унікальна паглядзець увогуле на творцаў, на керамістаў. Плюс лынтупы яшчэ ў такім месцы прыгожым, што гэта якраз можна сумясціць. І, дарэчы, пра наколькі далёка, ну, народ жа ездзіць на Браславу альбо на Блакітныя азёры, гэта там побач. Я вам скажу больше. Народ же ж ездить еще и в Акрополис на закупы. Ну, то так. Да. А чего не доехать туды? То есть, все ж таки, это, ну вот вы сказали, пленэры. Вот я чуў пра пленэры там мастакоў, там, літаратараў нават. А адбываюцца пленэры? Ці вот это адзіны такі вот, ну, нібыта пленэр керамістаў? Не, гэта вельмі папулярныя рэчы. Гэта такі, ну, яны іх часам называюць сімпозіумы керамічныя. Яны адбываюцца, я думаю, ва ўсіх краінах света. Троху іх складанне арганізаваць тэхнічна, бо трэба печы будаваць, там трэба нейкія вот эти ўсе тэхнічныя сродкі. Але выглядае ўсё як і ў мастакоў. Ну, у Беларусі, вот апроч вашага фэсту, так, ёсць што-нибудь так, такое? ёсць знакаміты арт-жыжаль. Ён уже праводзіцца 15 год пад Бабруйскам. Дзякуй вялікі, мы перарвемся на невялічкую паузу. Пасля кароткага выпуску навінаў працягнем нашу размову з дзяўчатамі-керамістамі, якія архітэктары і яшчэ там шмат чаго. Слухайце, хутка вернемся. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час.
Жыхару Маладзечна прад'явілі абвінавачанне ў згвалтаванні 5 малалетніх дзяўчынак. Ён затрыманы ў Маладзечнай, яму 51 год. Пра гэта паведамляе прэс-сакратарка МУСу Ольга Чамаданова. Першапачаткова было ўсталявана 3 факты злачынстваў, але падчас праверак праваахоўнікі даведаліся яшчэ аб 2 малалетніх пацярпелых. У міліцыі мяркуюць, што ахвяр болей не толькі ў Маладзечнай, але ў іншых рэгіёнах. Еўрарадыё друкуе здымак гэтага мужчыны. Маладзечанскі раённы аддзел следчага камітэта просіць пра кантакт, калі вам вядома пра іншыя ягоныя злачынствы. У Мінску плануецца на цэлы год закрыць плошчу Перамогі. Гэта будзе гадавы рамонт, паведамляе Гаррам Аўтадар. На днях пачнуць выстаўляць ужо агароджы і рыштаванне. Будуць мяняць стылабад, гэта верхняя частка цокаля манумента, рэканструяваць сам абеліск і рабіць электрападагрэў гранітнага пакрыцця памятнага месца, а завяршыць рамонт плануюць до наступнага 9 траўня. На платформе ў Лейбаі распачаўся збор сродкаў на помнік Алесю Ліпаю. Паэт, журналіст і кіраўнік інфармацыйнага агенцтва «Белапан» пайшоў з жыцця 23 жніўня летась. Пахаваны ў Рудзенску побач з маці і сястрой. Да першай гадавіны смерці плануюць усталяваць помнік, над якім цяпер працуе Вадзім Мацкевіч. Трэба сабраць 10 000 рублёў цягам 45 дзён. Кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі Федэрыка Магерыні намінавала 43 новыя кіраўнікі прадстаўніцтваў ЕС па ўсім свеце, у тым ліку па Беларусі. Ім будзе Дірк Шубель, які раней працаваў кіраўніком еўрапейскай службы знешніх дзеянняў па Расіі. Ён яшчэ фармальна мусіць атрымаць ухвалу Мінска. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і разам з маімі госцямі Дар'яй Мандзік і Анастасіяй Мілаванавай мы расказваем пра фестываль керамікі «Дым», які пройдзе з 12 па 24 жніўня у пасёлку Лантупы. Мне вот заўсёды цікава было, ўсё ж таки адна справа, там нейкі там фестываль, ну, можа быць там, не знаю, мастакоў, там ім можа быць прасцей. Калі там музычны фестываль, тут уже трэба паставіць сцэну, гук, там асвятленне, біятуалеты і гэтак далей. Фестываль керамікі. Тут ж таксама не ўсё так проста. Асабліва паслухаўшы вас, гэта не тое, што ну раней бы паставіў ганчарны круг, зараз можа 3D-прынтер, але ўсё ж таки гэтым усё не абмяжоўваецца. Печы для обжыга, яшчэ нешта. Як вот з гэтым там усё? Да, менавіта таму, што мы першы раз робім, і таму, што там яшчэ нічога не пабудавана, вот з гэтых усіх абсталяванняў. У нас фестываль эксперыментальнай керамікі. Ага. Эксперымент атрымаецца ці не? Менавіта, так. Ну, то бок ён атрымаецца, але есть просто у керамікі ёсць вельмі многа напрамкаў, і, напрыклад, зараз адзін з такіх досыць папулярных гэта апалы ў розных такіх умовах. Напрыклад, апалы там, не ведаю, у шышках, апалы ў саломе, апалы там у якім-небудзь у кізяках. Там, ну, калі мы робім гаршчок, то апалены у шышках ён будзе адрознівацца ад апаленага ў кізяках. Ну, гэта больш тычыцца дэкору, як будзе выглядаць ягоная паверхня. Так. Вось. І такіх вот эксперыментальных апалаў іх у нас будзе вельмі многа, і за кошт таго, што для іх не патрэбныя розныя там высокатэмпературныя печы, мы якраз зможам гэта зрабіць вот на гэтай пляцоўкі. То бок, гэта будзе вот якраз усе ў дзяцінстве мараць там паспрабаваць абпаліць гліну ў вогнішчы. Там, а можна гэта зрабіць? Трэба проста вельмі, ну так, трэба проста разумна падысці да гэтага. То бок, тэхналогія да галеры, які якраз можна рабіць вот так вот з нуля. Да. Вот так вот, оказывается, вот вы запекали у дзяцінстве бульбу у вогнішчы, можно и нейкую там керамічны выраб, оказывается, запячы. А что такое огненная статуя? О, это моя мечта, которая вот сейчас сбудется, потому что я уже мечтаю, наверное, 3 года сделать огненную статую, но для этого надо место просто. Это надо место, дрова, очень много дров. Огненная статуя, это ставится такой небольшой пьедестальчик из кирпичей, печь делается, сверху на нее ставится статуя,
Ну, то есть это не обязательно какая-то фигура, это может быть что-то. Але Мне дзіравая. адразу згадываются часы инквизиции. Да. Вот. И в течение 12 часов вниз под эту печку подкидываются дрова, и статуя обволакивается ватой специальной огнеупорной, и в течение 12 часов это обжигается. И в конце, когда уже стемнеет, это у нас будет 24 августа, огненные статуи, их будет не одна, а несколько. В конце они разворачиваются. Там атрымліваецца на тэмпературы 1000 гліна пачынае свяціцца. То бок яна ўжо на такой яе даганяць, як бы яе апальваюць у працэсе, от яе апальваюць прям апальваюць. А пасля, разворачивать. То есть в течение всего дня, пока у нас будет там ярмарка, концерт, вот это все, мы будем жечь огненные статуи. И в конце, когда уже будет закончиться концерт Крыви, к нам, кстати, Крыви приезжает, в конце мы будем уже раздевать эти статуи, и это все будет светиться, это будет уже, когда сядет солнце в темноте, чтобы это все было... То есть это шоу. Такая мистика такая, Да. шабаш на вот. Да, потом на это еще кидаются опилки, все это светится, да, там феерия. Такие паганские нават нейкі такі, я не ведаю, фест атрымліваецца такой. Ну, калі лічыць агонь паганскім. Ну, такая, а як? В принципе, раньше да, гончары любой огонь считали так и будет. гончаров Да, що яны маюць справу. Ага, с дьяволом. Мы сказали про тое, што фестываль будзе з 12 па 24 жніўня. 12 дзён. Што вы там будете рабіць 12 дзён? Ну, на справе атрымліваецца так. Гэтыя 12 дзён гэта будзе пленэр, то бок гэта вот 10 чалавек, уже болей керамістаў, яны будуць увесь час ліпіць гэта, бо гэта доўгая справа, гэта трэба, каб усе гэтыя рэчы падсохлі, каб яны пасля не трэснулі ў апале. То бок мы будзем эксперыментаваць, то бок гэта будзе гэта 12 дзён, гэта пленэр, а вот кульмінацыя і дзень адкрытых дзвераў гэта ўжо фестываль 24-го. Але прыязджаць да нас можна як бы ў госці і так паглядзець. Напрыклад, на выходных, якія будуць у сярэдзіне. Там у нас запланаваны розныя там майстар-класы, там адкрыта таксама пляцоўка. Але вот самае галоўнае будзе 24-го. Такое самае. Вы сказали, 10 человек уже подали заявку, да, на удел? Ну, так, плюс мы вдвоем, это уже 12, и еще одна девушка присоединилась. Да. То бок удзельнікі мы уже набраныя, уже досыць даўно, усе чакаюць прыезду. А я правильно зразумеў, што вот за тое, каб паўдзельнічаць, ну, мне вот як керамісту, трэба было таксама нейкія там грошы заплаціць, ці не? Гэта была кампенсацыя, так, бо мы як бы забяспечваем людзей харчаваннем, так, матэрыяламі, каб яны проста галаву сабе не тлумілі, дзе паесці, што, дзе ўзяць матэрыял. Таму гэта, як бы гэта не платны ўдзел, гэта хутчэй проста кампенсаванне таго, што мы прывезем разам. Ну, звычайно, я так разумею, что вот кажут, что приезжай-ка до нас, мы тебе тут и оплатим и проезд, и тебе там покормим, а тут атрымліваецца, мне каб приехать, мне еще трэба и гроши заплатить. Так, да. На жаль, пакуль у нас няма такого як это, фонду падтрымкі керамістаў, з якого можна было б гэтыя грошы выдзеліць. Ну, чакайце, але звычайна так робіцца, так. Я пачытаў, што вас там падтрымлівае мясцовая ўлада. Так, яны нас вельмі падтрымліваюць. Атрымліваецца фестываль мы робім разам з пастаўскім райсполкомам, лынтупскім сельсаветам, пастаўскім домам рамёстваў. То бок яны пайшлі да нас на сустрэч, і вот з фестывалямі яны нам вельмі дапамагаюць. Ну, от мясцовыя ўлады, што не маглі б там паднапружыць мясцовыя сельскія гаспадаркі, каб вам там подкинули пол кабана, там где молока, кефира. Самое большое в керамике забирает это материалы. Это очень дорого. Обеспечить 12-13 человек материалами на 2 недели, которые будут лепить нон-стоп, это несколько тысяч. А потом эти материалы все тяжелые, их надо привезти. У нас очень много заберет транспорт. Потом музыканты, надо заплатить музыкантам. Ну, то есть там очень много, большие расходы. И, калі честно, не хотелось, каб просто хтосьці бясплатна нам даваў кабанчыка, каб хтосьці напружваў у мясцовых гаспадарках, это такое троху... А адкуль вы ведаеце, можа там які-небудзь старшыня мясцовага СПК, ён у душы таксама кераміст?
і можа хоча дапамагчы. Мы не адмовімся ад кабанчыка. Вот, Старшыня нас чуе. да, Ведаеце. архітэктар вот стаў керамістам, чаму старшыня там калгасы, як казалі раней, там не таксама не можа быць дзе-нибудь ён хаваючыся у падхлеўніку, там дзе-нибудь лепіць на ганчарным кругу, То тады запрашаем. паршычкоў маленькіх гліняных. Яны гэтай свістулькі. Да. Да рэчы, а свістулькі цяжка вылепіць? Не. Калі б у мяне быў кавалак гліны, я прям зараз за... Трэба Глину было, могла трэба зрывать. было. Там, ну, в керамике на самом деле просто надо понимать принцип. Тут учишься принципу. Вот я неправильно если- подошел до организации нашего эфира. Я музыкантов прошу приходить с гитарой. Вас Ровно треба было глинку попросить с глиной Да. прийти. И вот вы раз, и тут бы на место и вылепили. Ну, что-нибудь, да. Ну, свистульку лёгка, да. Но. Вот так вот. Самая загадковая у дзяцінстве рэч, свистулька, оказывается, вот такая простая. Давайте не будем... Дети, не слухайте наш эфир. Тем не менш, давайте праз краўдфандинговую платформу Улі і Бай, дарэчы, вот зайшоўшы на старонку, якой вы можете падтрымаць арганізацыю гэтага фестываля, вы збіраеце 3200 рублёў. Зараз вот вы расказалі про тое, колькі выдаткаў на ўсё гэта трэба, на правядзенне гэтага фестывалю. І пачуўшы гэта, я так думаў, там же некая касмічная сума грашовая павінна быць. А збіраеце 3200. Мы уже переросли, да, 3200, то есть мы будем уже докладывать из своих карманов, как бы, ну... Але у нас не супервялікі фестываль. То бок лынтупы Да досыць ладно. мал... Да. Ну, то бок... Зато это суперзначная падзея для Але ён Беларусі. унікальны тым, што можна прыехаць і на яго паглядзець. Бо, ну, я магу зразумець, што звычайна керамічныя сімпозіумы, яны, можа, не вельмі любяць турыстаў, бо яны перашкаджаюць вот, мастацкай працы. Там. А мы якраз хочам, каб людзі больш бачылі, як робіцца кераміка зараз, каб проста фармавалася кола спажыўцоў сучаснай керамікі. Бо калі людзі не, ну, застаюцца ў іх у галаве толькі гранацікі і гаршкі, то яно, як бы і набываюць яны гранацікі і гаршкі. Яны не разумеюць, што можа быць штосьці па-за гэтым. Дарэчы, вот давайте скажем, што ўсё ж таки па-за гэтым. Не гранатікі і гаршчкі, а што вот сёння сучасныя керамісты, вот што па-за гэтым? Усё. Усё. З гліны можна пабудаваць хату, з гліны можна зрабіць любы посуд. Гліна — гэта проста універсальны матэрыял там для ўсяго, для любых маштабаў. І як бы рэчы, якія можна рабіць, яны, ну, нават посуд, ён можа быць традыцыйны, можа быць сучасны. Ёсць нейкія рэчы выставачныя, ёсць нейкія рэчы людзі, ну, напрыклад, я не ведаю, наколькі у нас многа набываюць мастацкіх рэчаў, там, картин. Да. Ну вот картины, кстати, я пыталась сдать одну свою работу. У меня есть картина из керамики, довольно большая. В прошлом году участвовала в осеннем салоне с Белтрансгазом. Вот, и я пыталась сдать ее в салон, и в салонах не берут, потому что у нас покупают только масло, масляную живопись. Даже акварель плохо покупают. Ни скульптуры, ни керамику, ничего они не берут. И вот это очень странно, потому что, ну, как-то люди у нас почему-то не украшают, не знаю, может, ну, хрусталем же уже, наверное, не украшают в тируантах, но что-то ж они ставят или не ставят, не знаю. То есть вот каких-то декоративных вещей, которые не несут никакой функции, у нас почему-то они не ценятся, хотя это очень красиво. Ну, вот ведаеце, зусім недавно у мяне быў в эфіры такі вядомы наш фотограф, фотамастак Лянкевіч, і ён наракаў на тое, што няма у беларусаў культуры спажывання мастацкага фотаздымку. Да. А вот атрымліваецца, што і культуры спажывання керамікі таксама няма ў беларусаў. А чаму? Напэўна, проста няма культуры спажывання мастацтва. Ну, бо у нас спачатку трэба было ўсе гэтыя патрэбы, якія там ніжэйшыя, да, і яны не ва ўсіх, відаць, яшчэ задаволеныя, ці што, я не ведаю чаму. Бо я б хацела, каб больш людзей набывала там і графіку, у нас цудоўны графіка ў акадэміі, і кераміку, ўсё гэта. Ну, відаць, гэта трэба проста нанова вырошчваць паціху. Можа быць, трэба пачынаць з нейкіх, я не ведаю, там, выстаў керамікі, ці, можа быць, там, крамаў, дзе можна купіць. Вот ёсць мастацкая галерэя, там, дзе вот карціны маслам можна купіць. А вот... Они не берут.
Ну, а вот особную такую-нибудь краму, сделать. где можно, да, где можно пойти и купить там керамику. Пошел, грубо говоря, за свистулькой для дитяти, а поглядел, там такая вот прыгажость еще апроч гэтага есть. Захотел себе замест хрустальной вазы у серванте поставить гэта. Мы вот, кстати, в этом направлении уже в прошлом году мы начали делать первые шаги, потому что студия, на которую я начала ходить и из-за которой я стала керамистом, Керамания, она находится сейчас на Макаёнка. Вот, это просто государственная студия художественная. И в какой-то момент мы решили, что почему мы все лепим в полочку, если можно сделать выставку. И вот в прошлом году у нас была первая летняя выставка Керамания 2018+, и зимой у нас была вторая керамическая выставка, наша личная, как бы... Студийная. Да, студийная, то есть открытая, мы там тоже освещали везде в соцсетях, и в принципе, ну, да. Вот сейчас фестиваль делаем. Я думаю, кераміка паціху з'яўляецца. Нават на асеннім салоне можна ўжо было пабачыць больш керамікі. Так што, я думаю, оно паціху ўсё паляпшаецца, але паціху. Ну вот потиху и завершается наш эфир, тому вот давайте вернемся еще на заканчэнне до фестываля ў Лентупах, які, я нагадаю, з 12 по 24 жніўня будзе адбывацца. Падтрымаць правядзенне арганізацыю гэтага фестываля можна зайсці на краўдфандынгавую платформу Улейбай і там вот зрабіць пералічэнні. Дарэчы, вот колькі пералічваць, і вот звычайна ёсць такая практыка, традыцыя, што ты мне пералічыш вот столько і атрымаеш у падарунак вот гэта, там нейкую там адкрытачку, там ці аўтограф, ці яшчэ што-нибудь. У вас прадугледжаныя такія вот нейкія заахвочвальныя падарункі? Так, канешне, краўдфандынг гэта якраз вось пра гэты абмен. То бок, у нас ёсць многа чаго мы можам прапанаваць, там пачынаючы ад майстар-класаў, там і сувеніраў да там поўнага погружение, полное погружение. У нас есть такие. Это у нас самый прекрасный. Это человек, который хочет научиться керамике, но, может быть, либо не умеет, либо еще только-только начал. Есть один лот, это только для одного человека. Этот человек будет жить с нами. Яго просто закидваюць у асяроддзе керамістаў. Я просто, калі честна, калі б у мяне былі грошы і не было б гэтага дыма, я б паехала. Бо гэта ты адразу сярод там 10 гэтых керамістаў, якія ўжо штосьці робяць. Сразу на таком уровне, гэта что просто... увидишь все, сразу все. Самой зайздрасць. Ну, а прадугледжанае такое, ну, я не ведаю, там, прыязджае нехта з дзецьмі. Дзецям же хочацца ўсё паспрабаваць самім. Вот, каб можна было там, я не ведаю, калі не пасадзіць там за ганчарны круг, там, не паставіць каля 3D-прынтера, ну, вот нешта вот такое, каб далучыўся дзіцёнак да... Так, для дзетак у нас майстар-класы будуць, канешне. Увогуле, я думаю, мы проста на ўваходзе паставім кучу гліны і ўсім дзецям будзем яе раздаваць, каб яны маглі там самі сабе штосьці палепіць. Не хочаш, браць, адно бяры. Бо для дзяцей там будзе многа што паглядзець, бо у нас будзе экскурсія па пляцоўцы. Мы будзем паказваць усе стадыі, там, ад гліны і да ўсіх абпалаў. То бок усе стадыі, адкуль бярэцца кераміка. Ну и плюс куча всяких сувенирчиков. Есть еще один такой прекрасный лотик, домашний питомец, который мне очень нравится. Это будет какая-то живелка. Мы еще не знаем, какая. Все сувениры, которые у нас там в лотах, они, может быть, чупакабра. Все сувениры, которые у нас в лотах, это то, что будет на фестивале. То есть это будет экспериментальное, там, да, рожденное в дыму, в огне и рожденное там. То есть это в любом случае будет нечто. Это не будет просто какая-то посудка, просто собачка или там просто кружечка. Вот. Атрымаеш такой мастацкі твор по вялікаму рахунку. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што падтрымаць арганізацыю правядзення фестываля «Дым» можна, зайшоўшы на платформу Улейбай. Засталося 15 дзён. Лавіце шанец ад поўнага пагружэння да хатняй жывёлінкі, якую можна атрымаць. А 24-го, наведаўшы, можна яшчэ адначасова паглядзець лантупы, пагрузіцца і паслухаць крыві. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння былі аўтары праекта «Фестываль керамікі Дым», Дар'я Мандзік і Анастасія Милованова. Зміцер Лукашук з вами быў у студыі. Слухайце, у нас яшчэ сёння шмат цікавых эфіраў.